Чым напіцца, чым распіцца, чым забыцца ад таго, што нешта села і рагоча ў грудзях. Сэрца рвецца на кавалкі, на скепкі, на запалкі, штоб адным няцяжкім рухам паліць волю на вачах. І закрыўшыся ў пакоі, і залезшы пад дыван, і набраўшы моц у грудзі, гэта мой звыклы стан. Я не ціхі вычварэнец, толькі зброя ў руках. Я чакаў яе прыходу, я чакаў ласкавы жах. Ласкавы жах. Гэта тое, як падняцца, як паспець, як утрымацца, як зняволенай рукой усе дарогі абадраць, вокны ложак, столі, дзверы, паралітар на паперы. Ты паклікаць не паспееш, бо цябе не ўратаваць. І закрыўшыся ў пакоі, і залезшы пад дыван, і набраўшы моц у грудзі, гэта мой звыклы стан. Я не ціхі вычварэнец, толькі зброя ў руках. Я чакаў яе прыходу, я чакаў ласкавы жах. Ласкавы жах. Ласкавы жах. А ноччу яно пускаецца на горад на сваіх вялікіх крылах і глядзіць у нашы вокны і зазірае ў кожную жывую душу. І імя гэтага чыстага і светлага пачуцця — ласкавы жах. Ласкавы жах.